19 мая 2021 года. Небо над Барановичамі. Навучальна-баявы самолет Як-130 з нумаром 74 на борце церпіць бедства. Адмовіла сістэма дыстанцыйнага кіравання. Пад імі горад. Тысячы жыццяў. 34-гадовы майор Андрей Нешапорчык і 23-гадовы лейтенант Мікіта Куканенка паспяваюць прыняць адзінае рашэнне – не капультавацца, а адвезці самалёт коштам уласнага жыцця. Абодва пасмяротна ўдастоены звання Герой Беларуси. Ну что, Рыжий, готов? Готов, товарищ командир. Тогда поехали. Пра іх подзвіг памятаюць. Яго ўвекавечылі ў новым фільме «Адно на дваіх». Галоўную ролю Андрэя Нешапорчыка сыграў акцёр сталічнага тэатра імя Максіма Горкага Алексей Качан. Для яго гэта дэбют у кіно. І такая роля застаецца з ім назаўжды. На здымачнай пляцоўцы побач быў сын Андрэя. Адным з галоўных кансультантаў – бацька Андрэя Нешапорчыка. Палкоўнік запасу, ваенны лётчык Владзімір Нешапорчык. Праца над карцінай заняла 16 месяцаў. Яе вынік на спецыяльным прадпрэм'ерным паказе гамельчанам прадставілі стваральнікі. Акцёры Алексей Качан и Татьяна Федорова и режиссер Иван Павлов. У поўнай зале цішыня. Школьнікі, кадэты, военнослужачыя не адводзяць ад экрана вачэй. І кожны выносіць для сябе нешта сваё. Фільм «Адно на дваіх» ужо ў шырокім пракаце ва ўсіх кінатэатрах вобласці.